Тихо. Сегодня на свободе с вами Юра Дракохруст, Алексей Знаткевич и я, Сергей Навумчик. 26 годов назад, у этот день, 19 вересня 91 года, Верховный Совет Беларуси надал бел-червоно-белому стягу и гербу погоня статус державных символов. Ну, а сегодня Змитер Дашкевич занес у Министерства культуры обґрунтование, чему погоню и бел-червоно-белый стяг треба лічыць гісторыка-культурнай каштоўнасцю. Мы про гэта сёння паговорым. Таксама мы закранем тэму забароны Менскай епархіі БПЦ малебну удзельнікам прарасійскага аўтапрабегу. Але на пачатку я папрошу Алексея Знаткевича, які кіруе нашым сайтам свобода.орг. Дарэчы, нас можна чытаць не толькі на сайце, але і ў сацыяльных сетках, на Фейсбуку, ВКонтакте, в Одноклассниках, у Твиттере. Так вось, што найбольш цікавага, Алексей, на сайце сёння ў нас? Акрамя тых двух тэмаў, якія вы назвалі, я б яшчэ адзначыў дзве рэчы. Першае, у нас ёсць такая пакрокавая інструкцыя, што рабіць, калі вы хочаце рэабілітаваць сваіх сваякоў, якія ў свой час трапілі пад рэпрэсіі. Нашы журналісты пыталіся ў экспертаў, вывучалі выпадкі, калі людзі сапраўды дамагаліся рэабілітацыі сваякоў, і вось гэтая пакрокавая інструкцыя стаіць на нашым сайце. Ну а другое, гэта такая навіновая падзея дня. Сёння з раніцы з'явілася інфармацыя, што на палігоне пад Петербургам у Расіі падчас вучэнняў Захад-2017 выпадковым стрэлам ракеты з верталёта былі параненыя людзі, што ракета патрапіла ў гледачоў, якія прысутнічалі на палігоне. І там ёсць у нашым матэрыяле відэа з некалькіх ракурсаў, як сапраўды трапляе гэтая ракета з верталёта, яна трапляе каля аўтамабіляў, якія стаяць на палігоне, і відаць, наколькі блізка гэта да людзей. І вось у гэтай інфармацыі расійскага выдання 66.ru было пра тое, што там ёсць параненыя людзі, што яны ў цяжкім стане, двое з іх. Пазней Міністэрства абароны Расіі заявіла, што ніякага абстрэлу на Захад-2017 не было, але вот тут цікавы момант, як гэтае абвяржэнне было сфармуляванае. Па-першае, яны сфармулявалі так, што яны абвяргалі тое, чаго ніхто фактычна не казаў. Яны сказалі, што 18 верасня нічога такога не адбылося. І яны сказалі, што гэта адбылося ў іншы час і ў іншым месцы. Але не назвалі што, калі і дзе. Тым часам, вось мы маем гэты дакумент, ён таксама ёсць копія на нашым сайце, які надрукавала такая група даследчыкаў Conflict Intelligence Team са спасылкай вось якраз на расійскія унутраную перапіску. Там ёсць абставіны здарэння, і там гаворыцца, што ўсё адбылося менавіта на гэтым самым палігоне каля Санкт-Петербургу, але адбылося 16 верасня, і там сапраўды параненыя былі 3 чалавекі вось гэтым выбухам ракеты. Тут цікава яшчэ што ў абвяржэнні, я працытую, гаворыцца, расійскае міністэрства абароны спачатку нічога не прызнавала, а потым прызнала наступнае. Сістэмай навядзення аднаго з верталётаў быў здзейснены памылковы захоп цэлі. У выніку трапляння некіраванай ракеты атрымаў пашкоджанні адзін з грузавых аўтамабіляў без людзей. То бок, з гэтага нават не вынікае, што не было раненняў, таму што калі б людзі сядзелі ў аўтамабілі, ясна, былі б не раненні, іх бы забіла. І там відаць на гэтым відэа, што людзі былі вельмі блізка ад самога вось гэтага аўтамабіля, у які трапіла гэтая ракета. Таму, шчыра кажучы, абвяржэнні Міністэрства абароны Расіі выглядаюць нават менш пераканаўчымі, чым паведамленне першапачатковае з расійскага сайту. Алексей, то, што ты мне рассказаў, то мне нагадывае мае часы, пачатак 80-х гадоў, сярэдзіну дакладней службы ў войску. Я якраз служыў у ракетным дывізіёне. Ну, я памятаю такі выпадак, калі мы паехалі на палігон Капусцін-Яр. Суседні з намі дывізіён, ён мусіў рыхтавацца да стрэльбаў. Вот все было падрыхтавана, а ракета не взлетела. І калі пачалі ясна была камісія, калі пачалі высвятляць, там ёсць такі нюанс, што пэўныя дэталі прачышчаюцца спіртам. А калі ехалі на палігон, мінус 40 градусаў, холодна, да. Ну, бывае все, конечно, на гэтых вучэннях, але мы бачым, што нават 3 дні прайшло, так, Міністэрства абароны, калі б не журналісты, просто не паведаміла пра гэты інцыдэнт. І дагэтуль расійскае Міністэрства абароны дагэтуль не пракаментавала вось гэты дакумент Conflict Intelligence Team.
Я хочу сказаць яшчэ тое, што сапраўды ты маеш рацыю, Сергей, што тут нават больш характэрнае вот это паводзіны Міністэрства абароны, якое спрабуе, як бы мовіць, схаваць, скрыць. Справа ў тым, што не толькі ў Расіі ці ў Беларусі на вучэннях всякае здараецца. На вучэннях і ракеты падаюць, і страляюць не туды, і дружественный огонь бывает. И в этом сенсе, як бы, калі гэта не выставлять вот як пэўны крытэр, то, ну, такое бывает, такое здараецца. И, як бы, калі все ж таки, мне здаецца, больш адэкватная была реакция, то и яно бы было лепш у тым ліку і для самого этого расійскага міністэрства абароны. У мяне есть, дарэчы, одна версія, чаму гэта все ж таки адбылося. Рэч у тым, што учора 18-го на гэтых вучэннях там на тым самым палігоне прысутнічаў Владимир Путин, прэзідэнт Расіі, і там нібыта тады ўсё прайшло гладка ў прысутнасці міжнародных назіральнікаў, але відавочна, што напярэдадні за 2 дні да прыезду Пуціна, ну, яны не хацелі паведамляць. Вось моя версія, калі сапраўды гэта так і калі гэта аўтэнтычны дакумент, то відавочныя матывы тых, хто хацеў схаваць гэтае здарэнне. Дзякуй, Алексей. І мы пераходзім да асноўнай сённяшняй нашай тэмы, як вярнуць пагоню. Вядома, што бело-чырвона-белы сцяг і пагоня некалькі гадоў з 91 па 95 былі у статусе дзяржаўных сімваляў дэ юрэ і дэ факта, і гэты статус быў скасаваны на рэферэндуме 95-го года, хаця, на думку некаторых экспертаў, дэ юрэ пагоня і бело-чырвона-белы сцяг застаюцца і цяпер дзяржаўнымі, паколькі рэферэндум быў праведзены з парушэннямі Канстытуцыі законаў. Ну, але па факту зараз іншыя дзяржаўныя сімвалы. Так вось, група моладзі, прычым даволі такая вялікая, 100 000 подпісаў сабрана, не толькі моладзі, звярнулася ў Міністэрства культуры з просьбай ці з патрабаваннем надаць пагоні і бело-чырвона-беламу сцягу статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Мінкульт сказаў, што ім не хапае аргументаў, а тады Дашкевіч вот сёння прадставіў ім гэтыя аргументы. Калегі, вось на ваш погляд, ну, па-першае, як вы ставіцеся да гэтай ідэі, таму што тады, калі яшчэ яна пачыналася, гучалі такія галасы, што вось не трэба гэтага рабіць, не трэба ісці да гэтай улады з нейкімі такімі просьбамі, і так пагоня і бело-чырвона-белы сцяг, яны ў нашым сэрцы, яны у гісторыі, яны ў будучыні, што вот звяртацца да Мінкульта, і якія шансы на тое, што ўсё ж такі будзе прызнана Мінкультам? Ну, я думаю, што гэта вельмі разумны крок. Хотя б з тае прычыны, што мы ведаем шмат выпадкаў, хотя эта практыка мяняецца, калі за бел-чырвона-белы сцяг людзей арыштоўваюць, людзей судзяць, пры гэтым іх могуць нават не судзіць наўпрост за сцяг, але затрымліваць за сцяг і там даваць нейкае дробнае хуліганства. Калі гэта прызнаецца каштоўнасцю беларускага народу, то прынамсі эта практыка спыніцца. Безумоўно, гэтага не будзе. Да, можна сказаць, што это не нейкі велізарны прарыў, так сказаць, это не вырашэнне пытання, але, ну, вот конкретно для конкретных людзей, а это не так і мала. Тыя ж спартовыя заўзятары, іх прынамсі праблема, іх пытанне, такое рашэнне можа быць вырашанае. А што тычыцца таго, як той казаў, ну, never say never, ніколі не кажы ніколі. Врэшце рэшт, ну, давайте з вами прыгадаем. Калі пачалася вышываначная кампанія, ўсё ж такі меркаванне большасці было тае, што да не, да это не пойдзе, улада гэта не падхапіла. Юра, ну, да. Вышиванка, я маю на увазе орнамент, ёсць нават на лукашэнкаўскую сцягу. Ну, абсолютно не было ніколі забаронены. Размова тады была, што это не пойдзе, а это пошло. Скажем, тая же эволюция Великого княства, ставление до Великого княства литовского. Пригадай там некие 90-е годы, да? Литовские феодалы выдумал БНФ, особисто Навумчик, Пазняк. Ну, зараз уже іншае ставление. Балет Вітаўт ставится, пишут там, это наша белорусская спадчына.
Ставление до БНР в меньшей ступени, але таксама меняется. Это уже, так сказать, ну да, это наша спадчына, принамсі пишут в Советской Беларуси. Та же эволюция ставления до куропатов. Так, это не вся система, але, ну вот, скажем, позиция Якубовича, яна не такая, умовно кажучи, як позиция Крыштаповича. И в этом сенсе сказать, что этого николи не будет, я не упевнен. Алексей, твой погляд, ты вот гэты аптымізм такі, асцярожна, скажем так, аптымізм Юры падзяляешся? Я падзяляю яго, я нават больш скажу, чым больш будзе зроблена цяперашняй уладай у такіх рэчах, як сімволіка, у такіх рэчах, як мова, тым лепш, таму што ясна, што улада, магчыма, не хоча чагосьці рабіць з таго, што прапануюць палітычныя апаненты, але мы сапраўды можам параўнаць стаўленне да таго ж сцяга некалькі гадоў таму і цяпер. Всё ж такі у некаторых ініцыятывах у Менску можна купіць нацыянальную сімволіку, яна робіцца моднай. Той факт, што там які-небудзь Давыдзька на беларускім тэлебачанні рве на сабе кашулю і паказвае, што ў мяне там таксама ёсць пагоня, ну, гэтага уявіць сабе ў 90-е гады, ну, проста было немагчыма. І таму, на маю думку, вось гэта абсалютна правільны падыход дамагацца максімальных саступак ад цяперашняй улады цяпер, не чакаючы, што там праз 10 гадоў зменіцца ўлада, і вось мы адным крокам тады ўсё памяняем. Чым больш гэта прысутнічае цяпер у публічным полі, у тым уліку у дзяржаўных сродках масавай інфармацыі, нельга недаацэньваць той факт, што значная частка беларусаў дагэтуль, ну, менавіта адтуль из расійскіх тэлеканалаў атрымоўвае асноўную інфармацыю пра свет. І калі яны бачаць на беларускім тэлебачанні там Давыдзьку з пагоняй, то гэта для іх значна большы нейкі ўплыў, чым тое, што з'яўляецца ў сацыяльных сетках, у якіх дагэтуль, ну, все ж таки не ўсе прысутнічаюць. Ну так, это погодзімся, я думаю, што тут бясспрэчна добра такія звароты. Але вось все ж таки, наколькі гэта рэальным, твоё адчуванне, яны прымем Мінкульт. Хаця я хочу нагадаць, што вот спадар Светлов, які сёння узначальвае Міністэрства культуры, ён пад чырвона-белым сцягам і пад пагоняй выступаў як намеснік міністра культуры пачатку 90-х гадоў. Ён іх бачыў, так сказать, ён не адвяргаў іх ніколі. Таму это, конечно, крывадушна з яго боку гаварыць. Я думаю, што не прымуць хутчэй у найбліжэйшы час. І ведаеце чаму? Таму што вось менавіта ўлада хоча, ну, тым ліку Лукашенко асабіста хоча мець вось эту гнуткасць і поле для манеўру. То бок цяпер все гэта вырашаецца, уласна кажучы, палітычнай дырэктывай, якую мы не бачым, яна не напісаная, гэта там тэлефонныя званкі, умоўна кажучы, ці вусныя распараджэнні, якія могуць ісці з самага верху. І вось учора сказалі, што мы там затрымліваем тых, хто прыходзіць на стадыён з чырвона-белым сцягам, а сёння скажуць, не, хай яны пасядзяць з чырвона-белым сцягам. Але заўтра можна зноўку сказаць, сёння мы затрымліваем тых, хто прыходзіць з чырвона-белым сцягам. І таму вось гэта фармальнае рашэнне, яно закрое дадатковыя магчымасці для манеўру. Я бы яшчэ дадаў, можа, такую рэч, так бы мовіць, калі казаць вот пра логіку беларускай сістэмы, то для яе гэта сімвал апанентаў. І в этом сенсе, калі ідзе Дашкевич, для іх это як бы чырвона-белы сцяг, это як чырвоная... Ну, что ты хотел, как пошел Чергенец? Нет, как пошла Анисим, ці як пошел Трусов. Принамсі, реакция на их. Ну, Трусов то же самое, что Амальш Дашкевич. Все ж таки это был депутат БНФ, оппозиции БНФ, БСДГ. Дашкевич, так бы мовить, змагається, б'ється. Але коли десяти, да, особо. Анисим, да, Анисим. Вот калі пошла Анисим, умоўна кажучы, я думаю, что реакция была бы іншай. Хотя, магчыма, таксама адмоўнай. Але в этой ситуации бы не склеивалася як бы сцяг с оппозицией. Ведаеце што, і Юрий, Алексей, я тут вот вашага аптымізму не падзяляю, у якім сэнсе. Мне падаецца, што ніколі пра Лукашэнку гэтага не будзе, хаця я таксама падтрымліваю вот гэты крок і Дашкевіча, і Пальчыц пра гэта, так сказать, піша зараз. Чаму гэтага не будзе? Таму што гэта фактычна нават на 20, там, на 15% для Лукашэнкі азначае прызнаць ягоную памылковасць яго Лукашэнкі вот таго самага 95-го года рэферэндуму. А той рэферэндум для яго быў абсалютна прынцыповы. Яму трэба было вярнуць вот гэтыя савецкі сцяг і савецкі герб, камуністычныя сімвалы, каб проста загнаць назад
у камуністычнае стойла народны, адпаведна, так сказаць, каб быў вось адзін пастух, які пасе. Сергей, ты говоришь про аптымізм, але же я сказал, что якраз рашэнне будзе адмоўным у фармалізацыі гэтай. І калі будзе пытанне, ці памяняюцца дзяржаўныя сімвалы пры гэтай уладзе, то я скажу адназначна, не памяняюцца дзяржаўныя сімвалы. Але гэтае рашэнне чыста тэарэтычна ў будучыні там магчыма з нейкіх палітычных разлікаў. А потом, Сергей, не зусім як бы вот твой, так бы мовіць, посыл, на мой погляд, і я магу запярэчыць табе іншай як бы гістарычнай аналогіяй. 41 год палёгкі, менавіта палёгкі, якія былі дадзеныя праваслаўнай царкве Сталіным. Сталін не адмяніў чырвоны сцяг, Сталін не адмяніў Маркса, Сталін не адмяніў Леніна, але палёгка была дадзена. Юра, а я тебя запытаю, а што скончыў Сталін? Ну, якая розніца? А якая розніца? Сталін скончыў духоўную семінарыю, а Лукашенко БНФ ніколі не быў. Ты знаешь, я не думаю, што ў дадзеным выпадку это былі яго сантыменты. Ён думаў пра палітычны вынік. И вот эта соступка, так бы мовить, частцы громадства, так бы мовить, ну, это аналогия, которую Лукашенко может сделать. Добре, у нас еще есть одна тема, якую я хотел бы, у нас мало застаецца часу, літаральна 3 хвіліны, але каб мы ее закранули, вось сапраўды з нечаканага Менская епархія БПЦ не дазволила молебен удзельнікам вот гэтага прарасійскага аўтапрабегу, і гэта адбылося на фоне заявы митрополита про тое, што вось не трэба глядзець гэты фільм «Матильда», дзе імператор, там Николай II, паказаны ў нейкім непрэзентабельным, так сказать, абліччы, там з нейкімі там кшэсінскімі балерынамі он там яшкаецца, маўляў, гэтага нічога не было. Вы скажыце, чаму гэта адбылося? Што Менская епархія памяняла? Яна ж звычайна час падтрымлівае вот гэтыя прарасійскія такія речи. Ну, справа в том, что, видите, у нас часто вот это понятие про российскость, да, и оно как бы по принципу все кошки шерые. Справа в том, что в самой России православная церква далеко не так уже затята подтрымлівае инициативу Поклонской, что треба забараніць, что треба как бы спыніць. В этом смысле не такая позиция насамрэч Кремля, и не такая позиция Русской Православной Церквы. И в этом смысле той же нот, який вот як бы этот марш ладил, як бы я бы не сказал, что Российской Православной Церкве такая крайняя форма, скажем, национализму подобается. Это не значит, что ей не подобаются іншыя формы, но такая не. И в этом смысле я думаю, что у дадзеным выпадку то, что яны менавіта нот не дали, я думаю, что это хутчэй узгоднена с патриархией Москвы. Згодны, Алексей, что не зусім. По-перше, я не хотел бы Матильду яшчэ сюды прыплятаць. Это две асобныя рэчы. Там это фильм Матильда, Николай II, это святы Русской Православной Церквы. Але вось менавіта пра гэтых людзей, якія праехалі па Менску под, так бы мовіць, георгіевскімі сцягамі, каларадскімі сцягамі, як некаторыя кажуць, і гэтыя людзі, яны ідэалагічна выступаюць за далучэнне Беларусі ў склад фактычна абноўленай расійскай імперіі. І вось гэта тая мяжа, на якой якраз беларуская епархія расійскай праваслаўнай царквы мусіць глядзець на светскія ўлады Беларусі, і гэта вот якраз той момант, дзе яны якраз не хацелі б, хутчэй за ўсё, сварыцца менавіта з уладамі Беларусі, а не з маскоўскім патрыархатам. Ну, это такие балансы. Тут цікава, што беларускія ж улады не забаранілі этот марш. Марш это одно, а правесці малебен у гэтай арганізацыі это было б... Ну, ведаць, яны праехалі, гэтыя улады гарадскія кажуць, мы не ведалі нічога, мы як бы не ў курсе. Гэта одно. А калі даць санкцыю на такі малебен, то гэта даць санкцыю на ідэалагічных людзей, якія выступаюць за адмаўленне Беларусі як незалежнай дзяржавы. Дзякуй, Алексей, дзякуй, Юр. Ну, сапраўды, вось прадстаўнік улады сёння заявіў, што, маўляў, гэта была расійская, это с Путиным, там, с каларадскими стягами не колонна, это просто люди проехали со стягами. Ну, поглядим, коли поедем десяток машин с бело-червоно-белыми стягами, як зреагуюць улады. Я ще раз нагадаю, что сёння гадавіна надання бело-червоно-белому стягу и гербу пагоня статусу дзяржаўных сімвалаў. Сёння на свободе с вами были Юра Дракахруст, Алексей Знаткевич и я, Сергей Навумчик. Ну вось.